Вспомните начало Второй мировой. Гэта цирк задротом, на радио Свобода, тут і цяпер. Здымай фартух кухонны, дурная жанчына. Апранайся хутка, на цябе чакае машына. Думала схавацца, ага, як бы не так. Збірай свае манаткі і хутка ў атрад. Ты што, не чула? Неўзабаве будзе вайна. Бо на захад ад нас сядзіць адна сатана. Яны хочуць нас захапіць і зрабіць рабамі. У войска пойдуць усе, паведамі сваёй маме. Вось табе аўтаматы кулі, трымай, мамаша. Гэта вядома табе не дзецям варыць кашу. А вас, дзеці, кожнага паставім за станок. Вы прызываецеся ў дзіцячы ваенны садок. Усе супраць нас, паскуды ЗША і еўразвяз. Хопіць гуляць у абяцанкі цацанкі, кожнаму рукі боты і партянкі. Усе супраць нас, паскуды ЗША і еўразвяз. Хопіць гуляць у абяцанкі цацанкі, кожнаму рукі боты і партянкі. Прызыўныя пункты падаюць сігнал СОС. Калі ёсць цяпер не лічыцца за адкос. Крывая спіна, даем у палкай 3 удары, каб стала роўна і пайшоў круціць радары. Што? Інвалід? Не маеш нагі? Ой, як не сорамна касіць, наш дарагі. Гэта ж яшчэ лепей, што не маеш нагі. Это відавочная эканомія на сапагі. Затое будзеш больш атрымліваць вярлоўкі, дзеля трапнасці страляння з вінтоўкі. Сляпы, глухі, нямы, а гэты псіх? Ай, неважна, забіраем усіх. Усе супраць нас, паскуды ЗША і еўразвяз. Хопіць гуляць у абяцанкі цацанкі, кожнаму рукі боты і партянкі. Усе супраць нас, паскуды ЗША і еўразвяз. Хопіць гуляць у абяцанкі цацанкі, кожнаму рукі боты і партянкі. Чаргілец напіша стенгазету чотка, рубіла ў памые туалетішча шчоткай. Надыходзіць вайна, хош не хош, тётя Ліда сварыць палявы боршч. Усе супраць нас, паскуды ЗША і еўразвяз. Хопіць гуляць у абяцанкі цацанкі, кожнаму рукі боты і партянкі. Усе супраць нас, паскуды ЗША і еўразвяз. Хопіць гуляць у абяцанкі цацанкі, кожнаму рукі боты і партянкі. Никем и ничем не быть застигнутыми врасплох. Бо на захад ад нас сядзіць адна сатана. Яны хочуць нас захапіць і зрабіць рабамі. У войска пойдуць усе, паведамі сваёй маме. Вось табе аўтаматы кулі, трымай, мамаша. Гэта вядома табе не дзецям варыць кашу. А вас, дзеці, кожнага паставім за станок. Вы прызываецеся ў дзіцячы ваенны садок. Усе супраць нас, паскуды ЗША і еўразвяз. Хопіць гуляць у абяцанкі цацанкі, кожнаму рукі боты і партянкі. Усе супраць нас, паскуды ЗША і еўразвяз. Хопіць гуляць у абяцанкі цацанкі, кожнаму рукі боты і партянкі. Прызыўныя пункты падаюць сігнал СОС. Калі ёсць цяпер не лічыцца за адкос. Крывая спіна, даем у палкай 3 удары, каб стала роўна і пайшоў круціць радары. Што? Інвалід? Не маеш нагі? Ой, як не сорамна касіць, наш дарагі. Гэта ж яшчэ лепей, што не маеш нагі. Это відавочная эканомія на сапагі. Затое будзеш больш атрымліваць вярлоўкі, дзеля трапнасці страляння з вінтоўкі. Сляпы, глухі, нямы, а гэты псіх? Ай, неважна, забіраем усіх. Усе супраць нас, паскуды ЗША і еўразвяз. Хопіць гуляць у абяцанкі цацанкі, кожнаму рукі боты і партянкі. Усе супраць нас, паскуды ЗША. Вспомните начало Второй мировой. Гэта цирк задротом, на радио Свобода, тут і цяпер. Здымай фартух кухонны, дурная жанчына. Апранайся хутка, на цябе чакае машына. Думала схавацца, ага, як бы не так. Збірай свае манаткі і хутка ў атрад. Ты што, не чула? Неўзабаве будзе вайна.